Каю! Купер супраць кота. Да ветеринара. Га? А потым ён паспрабаваў пашкрабацца аб мяне. Спадар кот так проста праяўляе сябе. Другі сняданак? Трэці ланч. Можа, пара адвесці спадара кота да ветэрынара, пастрыгчы кіпцюры? Ён жа там яшчэ не быў? Туды, дзе тыкаюць вострымі іголкамі і халоднымі градуснікамі? Не, але я за. А ён не спужаецца? Ён будзе ў жаху. Яму спадабаецца цукерка. Гэта накшталт кацінага спа. Калі мы яго туды зацягнем. Дазволь гэта зрабіць нам! Дэніс, тата, падрыхтуйце клетку! Дверцы захраслі, трымай! Трымаць? План быў не такі! Хутчэй! Дзе клетка? Сюды, Куб! Лавіце! Замкніце яго! О, ўсё добра, спадар кот. Агідны Куб больш не будзе цябе пужаць. Я? Пужаць яго? Калі ты не можаш трымаць яго пад кантролем, Бёртон-бургер, я змагу! Я ведаю. Я пачытаю спадару кату пра шчаслівых кацянят. Сабака, сабака, конь, хамяк, лемур, мангуст, трубказуб. Тут ёсць хаця б нешта для катоў. О, уж, ладно, цукерка. Давай глянем тут. Я раскажу яму казку. Спачатку доктар скажа, балець не будзе. Але будзе. А потым ён разбярэ цябе на кавалкі, каб усе разглядзець. Спадар Бёртон-бургер, доктар ужо гатовы прыняць вашага кота. Ты з намі, Дэніс? Жартуеш? Быць там, калі клетку адчыняць? Дзякуй. Прабачце, нам вельмі шкада. Мілі, пачакай разам з Дэнісам. Ну, гэты жвавы сябра, напэўна, спадар кот. Каты заўсёды злыя на першым прыёме. Але мы пасябруем. Так, спадар кот. Ну вось, ціха-ціха. А, звычайна, ён не такі спакойны. Гэты сябрук ведае, што са мной не будзе балець. Вядома! Пакуль нічога не бачу, але няма пра што хвалявацца. Так, дакладна. А вы не хочаце зрабіць яму аперацыю ці нешта такое? Напэўна ж, вы маеце пілу для костак або раздрабняльнік рэбраў? Спадар кот, гэта стэтэскоп. Дзіўна, пульс зусім не праслухоўваецца. Я не знаходжу сэрца. А, вось яно. Як хутка б'ецца. Ніколі такога не чуў. А цяпер нармальна. Як дзіўна. Вы хацелі абстрыгчы кіпцюры? Што заўгодна, бы кот не быў такі востры. Без праблем. Калі патрымаеце. Паспрабуем. Вось цяпер мне падабаецца. Відаць, ужо сапсаваліся. Вельмі дзіўна.
Я возьму вялікую пілу. У яе дыяментавае лязо. Ты чуў? Нясе вялікую пілу. Вельмі цікава. Калі дазволіце, я яшчэ нешта праверу. Доктор, нешта не так? О, не, я просто задумаўся. Вау, нешта новенькае. Я не ўяўляю, што гэта такое. Папрашу вас дазволіць мне праверыць спадара кота прыватна. Нічога не хочаце растлумачыць? Я сказаў прэч! Хороший котик. Што ж ты хаваеш за гэтымі мілымі вусікамі? Са спадаром котом усё добра? Так, з котом усё добра, цукерка. Наконт доктара не ўпэўнены. Мы наступныя, рыкач. Спадар кот, мой хорошенький котик. Хто хорошенький? Містер Твілінгер, спадар кот самы звычайны кот. Нам больш не трэба яго правяраць. Ніколі. Так, доктор. Спадар Бёртанбургер, вынікі рэнтгену будуць праз пару гадзін. Калі мы ўбачым нешта падазронае, мы вам патэлефануем. Рэнтген? Хутка ўбачым, хто ты такі. Что? Масло, выкликай муху. Муха, прачніся. Мяча ўжо ў гульні. Гульня пачалася. Гульня пачалася, зразумеў. Я цябе прыкрыю. Добрая спроба, кот. Гэта адтуліна для цябе замалая. А, пролез. Даволі круто. Шш, цішэй, рыкач. Я ўвайшоў у зону. Ён знайшоў рэнтген! Паверыць не магу! Кім бы ён не быў, гэта не кот! Ты мяне чуеш? Ён іншапланетнік! Або, можа, кібарг! Свету бачыць гэты здымак! Хай ведаюць, што я меў рацыю! Калі дажыву да заўтра! Оу, ты кот ці прусак? О, не! Тата, Мілі, прачынайцеся! У мяне ёсць доказ! Наш кот не кот! Мілі, Мілі! Мілі! Муха! То бок, Деніс, сюды!
Кот, не кот, ён... Не кот! И у меня есть доказ. Деннис, ты там? Не! Стой! Ты перемог! Вось твой здымок! Отпусти Денниса! Да не веревку! Ну, я не люблю пюре. І не у подпахах. Видать, кот мацнейшы, чым выглядае. Куп? Я нешта пропустил? Деннис! Не, нічога важнага. Можа, сёння ты перамог, але цяпер я ведаю, хто ты. Дакладней, кім ты не ёсць. І аднойчы даведаюцца ўсе. Здаецца, мае ўрокі піяніна ўсё. Папрасі тату зрабіць тут пажарны слуп. Ён не пагодзіцца. Ён баіцца пажараў і слупоў. Можа, тады горку? Можа. Або водную горку. Чаму не? І можна не баяцца пажару. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Валерыю Мяцельскаму, Мацею Маланцы-Ялінева-Яйковым, сям'і Анфімовых, Яўгену Барановскаму, Ігару Тарасу, Паўлы Кацярыне Хівукам, Сергею Адзянцу, Сергею Еніну, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку, Андрэю Захарэвічу і ўсім фундатарам за падтрымку. Ha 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 ha!